Толькі за 8 месяцаў гэтага года ў вобласці ўжо зарэгістравана больш за 6 тысяч розных правапарушэнняў і злачынстваў на так званай бытавой глебе. Часцей за ўсё канфлікты, часта з цяжкімі і асабліва цяжкімі наступствамі, адбываюцца за сценамі кватэры. Увеличилось количество убийств с 5 до 8, количество умышленного причинения тяжких телесных повреждений с 19 до 24 и преступлений, относящихся к категории сексуального насилия, так называемого, это изнасилование с 1 до 3 и с 0 до 8 насильственных действий сексуального характера. И что особо печально, вот с 0 до 8 насильственных действий сексуального характера, это преступления, которые совершают родители в отношении своих малолетних детей. На пярэднім краі барацьбы з сямейнымі дэбашырамі участковыя. Гэта яны ведаюць на сваім участку, хто можа паводзіць сябе неадэкватна і ў мерах прафілактыкі заўсёды наведваюць такія праблемныя сем'і. Часта дэбашыраў адшукваюць, каб накіраваць у лячэбна-працоўны прафілакторый. Он уходит, с утра уходит. А дома ночует? Да, дома ночует. Целый день где-то ходит? Да, целый день его нет. І такіх размоў, як жыхаркай Брэста Ларысай Захарченка, за працоўны дзень у участковага набіраецца даволі многа. Кантынгенту, які патрабуе асаблівай увагі, супрацоўнікаў міліцыі хапае. У асноўным гэта яшчэ працаздольныя людзі, але часта не працуючыя, з асаблівымі рысамі характару і злоўжываючыя алкаголем. Мы вызывали без конца, и дочка, и я милицию. Без конца. Сейчас он немножко боится. Но мужа моего, она на отца вызывает. Ей 19 лет девочке, а было 18, она еще училась в лицее. А он приходил, не давал спать. Во-первых, у него с головой не в порядке, он неадекватен. Он заговаривается, он забывает, что было, он вспоминает еще 100 лет назад. И, тяжелый, конечно. Праўда, падулікавых сямейных дэбашыраў толькі 30%, большая частка з іх так званыя латэнтныя. З боку праваахоўнікаў робіцца шмат, каб уся гэта катэгорыя людзей стала на шлях выпраўлення. Ім дапамагаюць працаўладкавацца. Калі ж чалавек не прымае такой дапамогі, тады прымяняюцца больш радыкальныя меры ўздзеяння. В текущем году мы уже изолировали 730 граждан лечебно-трудовой профилактории. Это на 200 более, чем в прошлом году. В настоящее время у нас еще не изолировано порядка 300 граждан, ввиду того, что ЛТП тоже ограниченно могут принять количество людей, и в настоящее время, по-русски, это там очередь. Мы уже вынесли 710 защитных предписаний, большинство из них с выселением из занимаемого жилого помещения. И эта мера, скажем, разом показывает, что она очень эффективна. Калі такія даволі мяккія меры перавыхавання не дапамагаюць, да дэбашыраў могуць прымяняцца і іншыя меры ўздзеяння і нават крымінальная адказнасць па розных артыкулах. Юрый Печур, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».